Прысуд легендарнаму музыку і смерць палізняволенай на хатняй хіміі. Першая прамова Бабарыкі ў Еўрапарламенце як партыйнага лідара і планы ЗША дзеля завяршэння аперацыі ў Іране. Пра гэта ды іншае ў кароткім выданні навінаў чацвярга 5 сакавіка на Белсаце. Пачынаем. Стала вядома пра смерць палізняволенай Алены Панковай. Пра гэта паведамляе выданне «Наша Ніва» са спасылкаю на сяброў памерлай. Жанчыны, якая адбывала паводле палітычнага артыкулу так званую хатнюю хімію, не стала ў лютым. Алене Панковай было 53 гады. Жанчына была географам паводле адукацыі. Яна любіла жывёлаў, вандроўкі і паходы, захаплялася вязаннем. Летась яе асудзілі за ўдзел у пратэстах. Аб праблемах са здароўем у палізняволенай крыніцам нашай Нівы невядома. Аднак на хатняй хіміі звярнуцца да доктара часта немагчыма праз жорсткі графік адбывання пакарання. У жанчыны застаўся 18-гадовы сын. Выказваем спачуванне родным і блізкім спадарні Алены. 3 гады калоніі за так званае спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Менскі гарадскі суд пакраў музыку і радыёвядоўцу Олега Хаменку. Рэжым паставіў у віну лідару гурта «Палац» супрацу з беларускім радыё «Рацыя». Олег Хаменка стварыў цэлы кірунак у сучаснай беларускай музыцы – фолк-мадэрн. У 2008-м творца браў удзел у нацыянальным адборы на Еўрабачанне з песняй «Кола грукатала». Пасля 2020-го гурт «Палац» застаўся ў Беларусі і даваў канцэрты. Олега Хаменку затрымалі летась у чэрвені. Спачатку змясцілі ў ізалятар на Акрэсціна, а пасля распачалі палітычную крымінальную справу. Цяпер у спісе дысідэнт BY 1182 палітвязні. У Гомлі працаўнікі МНС ліквідавалі пажар у будынку Беларускага дзяржаўнага універсітэту транспарту. Пацярпела адна асоба. Гарэла памяшканне сервернай на 3-м паверсе 4-павярховага будынку. Працаўнікі і студэнты універсітэту змаглі самастойна пакінуць будынак. Аднак адзін з супрацоўнікаў атрымаў апёкі, спрабуючы самастойна да прыезду ратавальнікаў справіцца з агнём. Мужчыну шпіталізавалі. Для ліквідацыі загарання пацягнулі 5 адзінак пажарнай тэхнікі. У сеціве з'явілася відэа збіцця расійскага беспілотніка ў Беларусі. Як сцвярджае тэлеграм-канал «Ад вінта», запіс быў зроблены 26 лютага ў Гомельскай вобласці. Паводле выдання «Флагшток» у той дзень на нізкай вышыні пралятала не менш як 5 расійскіх дронаў. Як збівалі дрон над Гомельшчынай, без каментара. У сістэме Лукашэнкі кадравы крызіс. Гэтак мяркуе аналітык Сергей Чалы. Эксперт вярнуўся на Белсад з новую праграмаю «Чалы дарэчы», у якой будзе каментаваць актуальныя падзеі. Напярэдадні ў эфіры аўтар адзначыў пасля паказнога скандалу ў кароўніку, калі Лукашенко ўзяў вілы і пачаў бэсіць чыноўнікаў, у выніку нікога так і не пакаралі, бо не могуць. Там же, посмотрите, каждый из и министр сельского хозяйства, и Кушнаренко – это люди, которые проработали едва год. Они назначили бы год назад. Но посмотрите, какими словами он объяснял, почему он этих людей назначает. Я нашел 31 марта 2025 года, вот назначение Кушнаренко председателя Минского облсполкома. Лукашенко высказал мнение, что ему в целом не чуждо сельское хозяйство, я по глазам вижу. Короче, то, что мы сейчас видим, это очень интересный момент. Он, конечно, может быть, и хотел бы им пригрозить отставкой. И они бы даже, наверное, с радостью и сказали: хорошо, дальше вы как-то сами без меня в этом бардаке. То есть вот то, о чем я предупреждал еще после выборов 2020 года и лишних выборов 2025, вы потеряете полностью мотивацию чиновников, и вы не найдете кадров. Мы сейчас наблюдаем, вот буквально на наших глазах, острейший кадровый кризис в Республике Беларусь, целиком рукотворный. Віктор Бабарыка прадставіў сваю партыю «Разам» і выступіў з прамоваю на міжпартыйным форуме 8+100, які прайшоў 4 сакавіка ў Еўрапарламенце. Палітык, былы палітвязень і былы старшыня Белгазпрамбанку заклікаў Еўропу ў сваіх дзеяннях аддзяляць звычайных беларусаў ад рэжыму Лукашэнкі і быць больш актыўнымі ў стасунках з афіцыйным Менскам. Толькі з такім дыялогам, на думку Бабарыкі, ёсць шанец пабудаваць агульнаеўрапейскую сістэму бяспекі. Необходимо выстраивать систему безопасности европейского континента, при котором Беларусь не будет привязана к России. Это ключевой момент. Без
того, чтобы Беларусь не стала не российской, я убежден, безопасности Европы не будет. И в первую очередь это будет касаться именно ситуации, в том числе и Украины. Летась у Беларусь прыехалі больш за 48 тысяч працоўных мігрантаў. Пра гэта сведчыць афіцыйная статыстыка МУС. На лічбы звярнула ўвагу выдання «Зеркала». Амаль палова працоўных мігрантаў з Туркменістану. Услед за імі ідуць расейцы і украінцы. Раней Лукашенко планаваў прыцягнуць у Беларусь 150 тысяч пакістанцаў. Аднак іхная доля цяпер сярод мігрантаў склала толькі 1%. Злучаныя Штаты і Ізраіль шосты дзень працягваюць аперацыю супраць Ірану. Міністр вайны ЗША Піт Гексет заявіў, што кантролю над іранскім небам удасца дасягнуць цягам тыдня. Тым часам прэс-сакратарка Белага дому Кэралайн Левіт у кантэксце вайны на Блізкім Усходзе згадала пра ранейшую перадачу ўзбраення ўкраіне. Прэзідэнт зазначыў у сваім допісе, што, на жаль, 4 гады мы мелі ў Белым доме вельмі неразумнага і некампетэнтнага лідара, які аддаў мноства нашай найлепшай зброі за нішто. Проста так іншай краіне, вельмі далёкай, з назваю Украіна. Прэзідэнт звярнуў увагу, што гэта не было мудрым рашэннем, аднак не стаўце пад сумнеў сілу і моц амерыканскіх вайскоўцаў. Уначы ЗША і Ізраіль працягнулі наносіць удары па Тэгеране. Рэжым аятолаў блакуе інтэрнэт. Жыхары краіны застаюцца ў інфармацыйнай блакадзе ўжо 5 дзён. Тым часам амерыканскі тэлеканал Fox News са спасылкай на амерыканскую службовую асобу заявіў, што тысячы іракскіх курдаў распачалі наземную аперацыю ў Іране. Польша ўводзіць абмежаванні на палёты авіяцыі ў памежных раёнах з Беларусю і Украінай. Пастанова прынятая на патрабаванне вайсковага камандавання для ўзмацнення захадаў дзяржаўнай бяспекі. Новыя правілы пачнуць дзеяць з 10 сакавіка тэрмінам да 3 месяцаў. Для пасажырскіх авіярэйсаў зменаў не будзе. Як паведамілі ў польскім агенцтве паветранай навігацыі, адмысловая зона ахоплівае паветраную прастору да вышыні каля 3000 метраў. Абмежаванні датычаць перш за ўсё малой авіяцыі, прыватных пілотаў і уладальнікаў беспілотнікаў. У начны час палёты ў гэтай зоне будуць цалкам забароненыя, за выняткам вайсковых і экстранных службаў. Днём толькі пры абавязковай сувязі з дыспетчарамі і наяўнасці абсталявання, што дазваляе радарам ідэнтыфікаваць аб'ект. У Нямецчыне знайшлі раней невядомы асобнік псалтыра Францішка Скарыны 1522 года. Сваю знаходкаю падзелілася беларуская даследніца Вольга Шутава. Да гэтага ў заходняй Еўропе былі вядомыя толькі 4 такія кнігі ў Кембриджы, Лондоне, Капенгагене і Любляне. Знойдзены Вольгай Шутавай асобнік захоўваецца ў бібліятэцы герцагіні Анны Амаліі ў нямецкім Ваймары. Ваймарскі Скарынаў псалтыр надрукаваны ў фармаце актавы ў 8. Кніга мае 140 аркушаў. У навуковым артыкуле, прысвечаным знаходцы, Вольга Шутава адзначае, што асобнік добра захаваўся, хаця і пацярпеў ад вады пры тушэнні пажару ў бібліятэцы ў 2004 годзе. У 2009 кніга прайшла рэстаўрацыю. На гэтым я з вамі развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат. Нагадваю пра магчымасць ставіць лайкі і каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.